Навучаць асновам бяспекі жыццядзейнасці будуць самых маленькіх жыхароў Гродна. З гэтай мэты на базе 7-й паліклінікі, што ў мікрараёне Вішнявец, у педыятрычным аддзяленні адкрыўся куток бяспекі. Яго адкрыццём нагадала ўсім аб надыходзячым свяце – Дні дзіцяці. Даслова, адмысловая акцыя да 1 чэрвеня у паліклініцы ладзіцца пастаянна з моманту яе адкрыцця. Нягледзячы на надвор'е, было вырашана не мяняць сцэнарый і правесці мерапрыемства на прыступках будынка, дзякуючы чаму да свята змаглі далучыцца яшчэ больш мясцовых жыхароў. Поликлиника многопрофильная. У нас имеется два работы детских отделения, плюс 4 узких специалиста для деток. Это невролог, окулист, хирург и офтальмолог. Практически за день вот через эти коридоры проходит порядка 300 детей. Мы деткам постарались создать уголок безопасности. Почему уголок безопасности? Потому что идея была с самого начала открытия поликлиники, что ребенок, в общем-то, должен получать не только лечебно-диагностическую помощь, но и учреждение должно иметь определенную социальную нагрузку. Ідэя з'яўлення тэматычнай прасторы ва ўстанове аховы здароўя належыць выратавальнікам. Для абласнога МНС гэта чарговы крок прафілактычнай дзейнасці. Да гэтага часу куткі бяспекі адкрываліся выключна на базе гандлёвых цэнтраў. Дзякуючы новаму, карысныя веды наконт таго, як паводзіць сябе на пажары ля вадаёма ці як не дапусціць надзвычайную сітуацыю, змогуць атрымоўваць маленькія гродзенцы, пацыенты 7-й паліклінікі. Новы вопыт абавязкова будзе працягнуты. Таких объектов в Гродненской области у нас 18. Актуальность, в принципе, очевидна, поскольку сегодня, к сожалению, родители не всегда находят время для того, чтобы подготовить своего ребенка к действиям в какой-то чрезвычайной ситуации, предупредить чрезвычайную ситуацию. А вот подобные объекты развивают у детей в игровой форме основы безопасности жизнедеятельности.